Адпрацоўка ўзаемадзеяння экстранных службаў, павышэння ўзроўню гатоўнасці да надзвычайных сітуацый і інфармаванне насельніцтва пра правілы паводзін падчас пажару. У адзіны дзень бяспекі пляцоўкай маштабных тактыка-спецыяльных вучэнняў стаў Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. Па легендзе, у бібліятэцы ВНУ адбылося ўзгаранне. Агонь пачаў распаўсюджвацца, ёсць пацярпелыя. Плошча ўзгарання амаль 400 квадратных метраў. Неабходна знайсці і выратаваць людзей, арганізаваць эвакуацыю. У ліквідацыі умоўнай надзвычайнай сітуацыі задзейнічаны каля сотні ратаўнікоў і 18 адзінак пажарнай тэхнікі. Акрамя таго, медыкі, праваахоўнікі, электрыкі, спецыялісты Чырвонага крыжа. Усяго падчас вучэнняў з будынка універсітэта эвакуіравалі больш за 700 чалавек. Месца для правядзення заняткаў супрацоўнікі МНС выбралі невыпадкова. Здесь недавно был, скажем так, пожар, возгорание, поэтому в качестве практического примера и практической какой-то отработки действий персонала при возникновении пожара, студентов в том числе, мы выбрали именно этот объект. На сегодняшний день мы справились, пожар потушен, максимально короткие сроки, все пострадавшие были обнаружены, эвакуированы, спасены, переданы бригадам скорой помощи. Все действия, они направлены именно на обучение. Вучэнні з эвакуацыі ў адзіны дзень бяспекі прайшлі па ўсёй краіне. У месцах масавага знаходжання людзей размясціліся інтэрактыўныя пляцоўкі, арганізавалі трэнінгі і майстар-класы, каб навучыць элементарным правілам бяспекі дома, на працоўных і ў грамадскіх месцах.